Вітаначкі, мінскі монтажны хасл на сувязі. Лаві лайфхак, братулет. Канешне, гэты лайфхак і не новы, але калі вось такі у вас вэрхал правадоў, я маю на увазе, што іх вельмі шмат, каб іх прыгоженька ўкласці на столь, мы выкарыстоўваем кабельны арганайзер. Імправізіраваны, так, ён зроблены з трубы 16-й. Справа ў тым, што у нас ёсць сапраўдная кшталту пандуіта, але мы дзесьці, як заўсёды, з'елі. Таму вось выходзім са становішча такім чынам. Заправляем в расческу. І ўсё цягнем. І атрымліваецца вельмі прыгоженькі шлейфік. Кабельне бараки, лайфхаки, лайфхаки. Тягнуть кабельне бараки, лайфхаки, лайфхаки, лайфхаки. Для тих, у кого руки не сараки, лайфхаки. Ну і ось такая ось умоўная прыгажосць атрымліваецца. Лайфхак, дарэчы, не наш. Мы яго таксама падгледзелі у інстаграме. Ад'ё!